сподівається душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, більш, чим варта світання. У Пана милосердность и откупление, больш, чим варта світання. Нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердность і щедре у Його откуплення. Ён откупить Ізраїль от усіх беззаконня ягоних. У Пана милосердность и откупление. Читання послання святого апостола Павла до римлянов. Брати, тыя ж, хто поступає поводле тіла, Богу догодить не могуть. Вы ж не у теле, але у духу, коли толькі Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, то й не належить Йому. Коли ж у вас Христос, то тіло мертве за греху, а Дух має життя для справедливости. Коли ж Дух того, хто воскресив з мертвих Єзуса, живе у вас, то той, хто воскресив Єзуса з мертвих, оживить і ваше смертне тіло Духом Своїм, який живе у вас. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Я у воскресенні життя, каже Пан. Хто вірить у мене, не помре ніколи. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Твоим. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час сестры послали сказать Jezusу: «Panie, той, кого Ты любишь, хворый». Пачуўшы гэта, Jezus сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын Чалавечы праславіўся праз яе». Jezus жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б Ты тут быў, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы Ты не папрасіў Бога, Бог дасць Табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што той уваскрэсне падчас уваскрэсення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я уваскрэсенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, Пане, я веру, што Ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет». Езус глыбока узрушыўся і усхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі:
Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр? Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: адсуньце камень. Сястра памерлага Марта кажа яму: Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр. Езус кажа ёй: ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу ягоную? Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне. І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: Лазар, выйдзі вонкі. І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа яму: развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць. Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марты і бачылі, што учыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Прысядзьце, калі ласка. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння мы бачым Езуса, які ўваходзіць у свет людзей з надзвычайнай моцай. Езус Христос прыходзіць як той, хто як быццам змяняе законы прыроды, ідзе з дапамогай да свайго сябра Лазара, які хварэе, які памёр, і каб яго васкрасіць. Але дзіўная справа. Езус, калі даведаўся, што яго сябар Лазар хварэе, як быццам спецыяльна затрымліваецца 2 дні там, дзе прабываў. Як быццам хоча, каб Лазар сапраўды памёр. Чаму так здарылася? Чаму так Езус учыніў? Мае дарагія, ў нашым жыцці вельмі часта бывае падобна. Вельмі часта мы таксама крыўдзімся на Езуса, калі мы хварэем, калі хтосьці з блізкіх памёр ці памерла, калі непарадак у працы, у дому, калі прыходзяць цяжкасці, з якімі не можам парадзіць, і тады кажам: Пане, Господі, дзе ты быў? Чаму ты не дапамог? Чаму ты пакінуў мяне? Колькі разоў гэта адчуваў, напэўна, кожны з нас. Тады адчуваем унутраную адзіноту, самотнасць, боль. І нам здаецца, што сапраўды Езус прыходзіць запозна з дапамогай. Чаму не папярэдзіў? Чаму не ўчыніў гэтага раней? Але варта таксама памятаць пра вельмі важны і фундаментальны факт, што Езус – гэта Бог. І Ён лепш ведае, што для мяне лепшае. Ён ведае, што для мяне з'яўляецца добром, бо Ён заўсёды добры да кожнага з нас. Ён уваходзіць у маё жыццё ў той момант, калі я сапраўды больш за ўсё патрабую. І што для мяне лепшае? Ён як быццам глядзіць на нас, як чалавек, які стаіць на гары, высока, і бачыць усё маё мінулае,
сённяшні дзень мой і маю будучыню. Ён прыходзіць з дапамогай заўсёды, ён не пакідае мяне, ніколі не адварочваецца ад мяне. І трэба паверыць у тое, што Езус Христус, будучы тым, які ахвяраваў самога сябе дзеля мяне, ён гэта чыніць і сёння нам. Мы, можа, таксама пытаемся, як і гэтыя людзі, якія сабраліся каля Марты і Марыі, каб суцешыць іх у цяжкасці, у гэтым болю. І пыталіся, чы ж той, які адчыніў вочы невідомаму, не мог учыніць, каб гэты не памёр. Можа, таксама, як і Марта з болем і жалем кажа: «Пане, каб ты тут быў, мой брат бы не памёр». Але Езус таксама ставіць пытанне: «Твой брат з мёртвых паўстане». І яна, Марта, адказвае: «Так, пане, я ведаю, што з мёртвых паўстане у дзень з мёртвых паўстання». Езус кажа: «Я жыццё і з мёртвых паўстане». Чы верыш у гэта? Гэта выпрабаванне нашай веры. Езус Христус можа дапусціць цяжкасці, можа дапусціць хваробу. Ён можа дапусціць, каб я памёр са сваімі цяжкасцямі, са сваёй болю. Ён дазваляе, каб я зразумеў і памёр, і выйшаў з магілы сваёй пыхы, гардыні, маёй самадастатковасці, каб стаць як пакоранае дзіця, якое давярае найлепшаму сябру і айцу. Каб у гэтай дзіцячай веры сказаў: «Божа, я давяраю табе». Каб я зразумеў, што без Божай дапамогі не магу зрабіць ніводнага кроку. Езус Христус сёння чыніць цуд. Ён дазволіў, каб і Лазар памёр, каб потым ён мог выйсці за сваёй магілы. Ён дазваляе, каб і я памёр, каб я мог выйсці са сваёй магілы граху, які звязвае мяне гэтымі палотнамі, як быў звязаны Лазар, які не мог зрабіць аніводнага кроку. Ён дазваляе, каб я мог выйсці са сваёй магілы сёння у сакраменце споведзі, каб я праз вусны святароў мог пачуць гэтыя словы: Лазар, Антон, Франак, Ганна, Алёна, выйдзі. Каб я мог выйсці з гэтай сваёй цемры і каб я мог жыць. Езус Христус хоча, каб мы бачылі ў Богу таго, як чулі у першым чытанні, што вось я адкрываю магілы вашыя і выведу вас, народ мой, з магілаў вашых, і прывяду вас у зямлю. Я адкрыю магілы і выведу вас з магілаў вашых, удыхну у вас дух мой і учыню, што будзеце жыць. Умілаваныя ў Хрысце пану браты і сёстры, сёння Езус Христус як быццам хоча сказаць мне і табе: «Вазьмі свой крыж і ідзі за мной». Твае пакуты, як і мае, могуць стаць пакутамі, якія ратуюць свет. Ахвяруй іх разам са мной Богу Айцу падчас гэтай святой імшы. Твае пакуты – гэта таямніца, якую ты пазнаеш у вечнасці. Прымі мяне зараз у святой камуніі, і я дам табе мой супакой сярод жыццёвых цяжкасцей і дапамагу табе пераадолець іх.
Я не адразу адбяру твае цяжкасці, хоць і мог бы зрабіць гэта цудоўным чынам, бо хачу, каб ты любіў мяне як свабодны чалавек, а не як раб, набыты праз цуды. Тваё жыццё – гэта поле бітвы, дзе, выконваючы Божыя запаведзі, ты дакажаш, што хочаш быць са мной і ў вечнасці, і што любіш мяне. Злучаныя са мной ты адчуеш палёгку і суцяшэнне ўжо тут на зямлі, бо мая любоў пранікае праз сцены магілы твайго смутку, пакут і граху і вызваляе цябе ад іх, бо яна падобная да сонечнага праменя, які сагравае. Я ўваскрашаю жыццё. Хто верыць у мяне, калі і памрэ, жыць будзе. Кожны, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыце вы ў гэта? Аман. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і узышоў на неба, сядзіць праваруча Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Праз Хрыста, пасрэдніка новага вечнага запавету, узнясём да Айца Нябеснага нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў перамогу Хрыста над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прыгнечаныя народы, каб Бог адарыў іх ласкай свабоды і супакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за великапостных рэкалекцыяністаў, каб Дух Святы падтрымліваў іх сваім святлом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць блізкіх, каб яны памяталі, што Христус ёсць уваскрасеннем і жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся разам. А Божае благословенство, опеку Маці Божая, патрэбныя ласкі для Сланчэўскага Тадэвуша з аказіі 45 год з дня нараджэння, каб Бог адарыў яго патрэбнымі ласкамі, яго і яго сям'ю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі святой імшы за памерлага Анатолія Кетрысу 18-ю гадавіну па смерці, каб абмыты крывёў Хрыстуса Пана з радасцю ўвайшоў у брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы духоўна падрыхтаваліся да святкавання пасхальнай таямніцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі просьбы Твайго народу і адары нас сваёю ласкай праз Хрыста Пана нашага. Амен. Бачиш, Єзус канає
больш не мае сіла, кроў святая сцякае з надарваных жылаў. О, злыя людзі, што вы нарабілі, свайго вы пана грахамі забілі. О, злыя людзі, што вы нарабілі, свайго вы пана грахамі забілі. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх На праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і всяму ўсяму касцёлу касцёлу святому. святому. Выслухай нас, Усемагутны Божа, і сілаю гэтай ахвяры ачысці тваіх верных, якіх прывёў да пазнання хрысціянскай веры, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з духом тваім угору сэрцы, узносім іх да Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, як сапраўдны чалавек, аплакваў свайго сябра Лазара, а як Бог і валадар жыцця уваскрасіў яго з магілы. Ён выяўляе міласэрнасць да ўсіх людзей і праз велікодныя сакраменты вядзе нас да новага жыцця. Праз яго тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля поўныя хвалы тваёй, хасанна на вышынях, благословлены той, хто приходить у ім'я Пана, хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале.
Успамінаючы смерць і змёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Анатолія і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоїм. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягонаю. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. О саде оливный, як Твой вид мне дивный, в образ сумный бачу, Езус, Бог мой, плача, под кривавый проливає боль і страх я
засинають, збавцю покидають, здрадник надиходить, жаўнераў приводить, поцалункам свайго пана выдае на катаванне. Ах, Езу мой пане, скуты кайданами. Молимся. Ласкавы Боже, благослови свой народ, які чекає Твоєї милосердності, і щодро одари Його усім, чого Ён натхнений Тобою прагне, праз Христа Пана нашого. Амен. За хвилину після благословенства відбудеться набаженство крижового шляху, яке буде проводити молодь. Прийміть Боже благословенство. Пан з вами. З Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у спокої Христуса. Дякуємо Пану Богу. Єзу Христе, Збавця милий, як ягнятка ти терплі.